Цудадзейны вобраз Божай маці ў Сіцарыцы быў напісаны яшчэ ў 17 стагоддзі. І з гэтай пары людзі моляцца ёй аб збаўленні анкалагічных хвароб, п'янства, наркаманіі, вядзьмарскіх уздзеянняў. А таму ідэя стварыць храм у Брэсце ў гонар у Сіцарыцы адобрылі адразу. Яшчэ ў 2015 годзе на перасячэнні вуліц Гродзенскай і Газдзецкага абласнога цэнтра быў зведзены будынак часовай царквы іконы Божай маці ў Сіцарыцы. Менавіта тут зараз паўстаюць перад святым вобразам і чытаюць акафіст. Сам жа храм з'явіцца побач. Престольный праздник – это Малая Пасха. Это великая радость, счастье. И как на Пасху собираются люди, так на престольный праздник собирается такое множество людей. Я очень рад, что Богородицу почитают, Сицарицу любят. И этот образ очень чтимый и становится с каждым годом все чтимее и чтимее, потому что люди сюда приходят и получают исцеление. За вылечванне людзі заўсёды прыносяць Багародзіцы маленькі кавалачак падзякі і любові да яе. Часцей усяго гэта вырабы з золата. Іх можна ўбачыць каля самой іконы. У нас очень много людей, приход только начался недавно, а людей очень много. В воскресную школу в этот приход ходит старший сыночек, да, здесь очень хороший батюшка, наша любимая матушка, мы все очень приятно приходить сюда и помогать, и просто посещать. Мы будем прикладывать руку к строительству этого храма, помогать, оказывать помощь. Будучы храм спраектаваны па канонам візантыйскай архітэктуры. Плануецца, што яго будаўніцтва будзе завершана як мага хутчэй. Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».